Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі хлопчики і дзяўчынкі. З вами Усмешка і час казкі. А читаем мы сёння з вами вельмі галоднага вусеня. Ночкай цёплай на галінку месяц срэбрам ліў сваім. І ўбачыў там пярлінку, яйка з жэўжыкам малым. Так было нямала ночак. І нарэшце хрусь, і вось у нядзелю зранку вусень паказаў усім свой хвост. Сонейка казыча промнем, ветрык чухае бачок, вусеню амаль усё роўна. Ён галодны, як ваўчок. Бедны, без крышынкі ў роце, вусень выправіўся ў шлях. Бачыць, сад вялікі, шмат смакоцця ў ім расце па розных днях. Панядзелак. Бачыць яблык. Прагрызае ў ім тунэль, смачна. Толькі мала неяк, пашукае штосьці яшчэ. У аўторак аж 2 грушы вусень на абедзік умяў. Хоць і смачна, толькі рушыў пашукаць мо іншых страў. Серада. І для малога сліўкі спелыя, аж 3. Ды чакае зноў дарога, каб жа голад не змарыў. У чацвер зялёны кусцік, трускаўкі вісяць на ім. З'еў 4 спрытны вусень, ці наеўся? Паглядзім. Вось і пятніца. І шчасце ў роце апельсінаў 5. Толькі хітранькія вочкі зноў галоднымі глядзяць. У суботу змог дарвацца да ўсяго, што на стале. Так, цяпер цяжкая праца для казуркі настае. Шакаладны торт святочны, агурок у дзірках сыр, шчэ марозіва ў ражочку і кружэлік каўбасы. І салодкая смактулька, цёплы з вішнямі пірог, кекс, кавун, сасіска. Толькі вусень есці ўжо не мог. Забалеў жывоцік моцна, хоць на ежу не глядзі, што рабіць? Паўсці бясконца, пастарацца лек знайсці. А назаўтра зноў нядзеля. Вусень бачыць свежы ліст. Сакавіты і салодкі, стала лепей, як пагрыз. Азірнуцца не паспелі, як галодны вусень наш ад нядзелі да нядзелі круглы стаў, як сакваяж. Нарасціў бачкі і спінку, і жывоцік нарасціў. Ён цяпер наедты вусень, бегемота сланацін. Дужы стаў, вялікі, тоўсты, трэба будаваць дамок.
і схаваць галоўку хвосцік, каб драпежнік не звалок. Вусень спрытна і ўмела кокан хатку змайстраваў. Там сядзеў амаль 2 тыдні, не вылазіў, усё чакаў. Потым кокані дамочку дзірку зубкамі прагрыз і нарэшце вылез вонкі. Нас чакае тут сюрпрыз. Што за дзіўная істотка маша крылкамі здалёк? Каляровы, шпаркі, лёгкі наш знаёмы матылёк. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!